Так, гэта Цёму, гэта няне Палінцы, а гэта мне. Зямля, зямля, на сувязі, Цёма, прыём, прыём. Цёма, прывітанне. О, салют, ну, Пушлік, ну падыграй мне, ну. Зямля, зямля, на сувязі, Цёма, прыём. Ага, чуем, чуем цябе, Цёма, на сувязі Буслік. Так, зямля, іду на пасадку. Бу. Ой, а чаму ты такі дзіўны ў шлеме? Ой, цемра! Сёння ж свята, Дзень зямлі, і я нібы касманаўт, які даследуе нашу планету з вышыні. Дзень зямлі? Цёмачка, ты нешта наблытаў. Сёння іншае свята. Якое такое іншае? Дзень вясновага раўнадзельства. О, таму я і дзялю цукеркі на ўсіх пароўну. Вось табе, Цёма, гэта няне Палінцы, а гэта мне. Які дзень? Раўнадзельства? Так. Ай, ну ты даеш. Ты чаго? А таго, што няма такога дня. Гэта ты ўсё пераблытаў. Бывае дзень вясновага раўнадзенства, а не раўнадзельства. Гэта калі дзень робіцца роўны ночы, вось. Праўда? О, выходзіць, я дарма цукеркі дзяліў. Ну, і нічога не дарма, цукерачак ніхто яшчэ не адмаўляўся. Лічы, што мы так дзень зямлі адзначаем. Рррр, а дзень раўнадзенства, ён калі? Так, Так. зараз зірнем. Так. Ух ты! Што там? Ён таксама сёння. О, выходзіць, у нас ажно два святы, ура! Гэта ж добра! Так, будзем святкаваць абодва. Давай ты нібы сонца, бо гэта за яго дзень раўнадзенства бывае. Ага, добра. Я сонца. А я нібы касманаўт зямлі, лячу да цябе, сонца, сонца, Я ты тут. дзе? Ой-ой-ой-ой. Ляці, Я зямля, зямля. Ой! Ой, вітанне, касманаўт. Ой, як жа цудоўна, што сёння аж на два святы. Так, не кажы, проста шчасце. Ага, вы ўжо ведаеце? Ой. Прывітанне, сябры. Салют, ведаем, ведаем. А што мы ведаем, А што няня мы Паліна? Ну вы ж толькі што самі сказалі, якое шчасце, а сёння якраз дзень шчасця. Ха, ды не, дзень вясновага раўнадзенства. А яшчэ дзень зямлі. Так, Адкрыю вам сакрэт. Сёння незвычайны дзень, бо не адно і не два, а адразу некалькі святаў адзначаюць. Ого, якія яшчэ? Дзень шчасця, пра які я вам казала. Трэцяе свята. А яшчэ дзень французскай мовы. Бонжур! Бонжур! Ого, колькі іх! А як жа туды нам быць? Якое свята адзначаць? Так. А на што выбіраць? Будзем усе разам адзначаць, бо іх можна аб'яднаць адной назвай. Дзень шчасця! Сёння незвычайны дзень! Сёння столькі святаў! Тут і раўнадзенства дзень. І планеты нашай дзень! І французскай мовы дзень! Ну, сапраўдна, шчасце дзень. Святаў тут багата! Сябры мае, а што для вас шчасце? Для мяне, калі на нашай зямлі ўсё добра, калі ніхто яе не забруджвае, калі смецце не выкідваюць дзе заўгодна. А ты сам так ніколі не робіш? Не, што ты, няня Паліна, я наадварот заўсёды парадак наводжу. Малайчынка, Цёмачка. Буслічак, а што для цябе шчасце? Шчасце. Гэта калі ніхто ніколі нікога не крыўдзіць, а ўсе адзін аднаму заўсёды гавораць дзякуй, хоць па-беларуску, хоць па-французску. Дарэчы, як будзе па-французску дзякуй? Мерсі. Мерсі, няня Палінка. Сільвупле. Ой. А што ты зараз сказала? Калі ласка. А, ну, а для цябе, наша няня Палінка, што такое шчасце? Так. Што для мяне шчасце? А мне шмат не трэба. Я хачу, каб мы ўсе былі разам і дапамагалі адзін аднаму. Вось узяць сённяшні дзень. Мы ўсе разам, і гэта і ёсць шчасце. Абдымашкі, абдымашкі. Ой, дзяўчынкі і Хлопчыкі, і вы абдыміце сваіх родных хуценька. Каб яны адчулі вашу любоў і шчасце. Як жа добра! А давайце вось так усе разам яшчэ і мульцік глядзець. Давайце, сябры, далучайцеся. Мультфільм пачынаецца! Мультфільм! Вось і ўсё. Надзвычайны святочны дзень падышоў да завяршэння. Але не сумуйце, будуць і новыя святы. Так, а дзень шчасця ўвогуле можна хоць кожны дзень адзначаць. Правільна, Буслічак, які ты разумнік. Мерсі. А зараз час ісці адпачываць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Цікавых і рознакаляровых вам сноў, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.